Паседжанне прайшло даволі інтэнсіўна, вельмі шмат чаго цікавага было сказана. Далі слова як мне, так і адказчыку. Што ўразіла найбольш у словах адказчыка і ў тым, што яны казалі, гэта вельмі даволі такі хамскі і нетактычны тон і тыя прыёмы, якімі яны карысталіся, то бок яны зрабілі раздрукоўкі са слоўнікаў, якія тлумачаць слова баклан і гопнік. І перадалі іх спачатку нам, папрасілі далучыць да матэрыялу справы. Зразумела, гэта было зроблена для таго, каб прынізіць, падкалоць, так бы мовіць, вывесці з раўнавагі. Ну і сам выступ мукаводчыка, ён быў даволі хамскі па сутнасці, то бок ён не крытыкаваў увогуле сутнасць справу, ён абрынуўся на маю асобу, расказваў, які я неправільны анархіст, які я злосны хуліган, слова злосны хуліган, слова спалучэнне было паўторана вельмі шмат разоў. І гэтак далей, што нават суддзя мінімум 4 разы яго перарываў і казаў, каб ён указваўся па сутнасці справы. Ну, гэта яшчэ раз пацвярджае, што ў іх на хоспрапагандыстаў, як і ўвогуле дзяржаўнай сістэме, працуе негатыўны адбор. Нармальныя людзі туды не трапляюць, там не затрымліваюцца. І туды трапляюць выключна вось такія нізкія людзі, якія гатовыя нават у публічнай сферы хаміць камусьці. Сваіх, скажам так, супернікаў, тых, з кім яны спрачаюцца, спрабаваць прынізіць, што, ну, характарызуе іх як з інтэлектуальнага боку, нехватку здаровых аргументаў, бо аргументы ў іх былі вельмі слабыя, так і з маральнага. Аргументы асноўныя іх былі ў тым, што, па-першае, у мяне ўжо настолькі дрэннае аба мне грамадскае меркаванне, што яго ніякімі артыкуламі спорціць нельга, а па-другое, што не яны адны напісалі такі артыкул, пра тое, што я там нібыта нешта падпаліваў, а шмат хто напісаў. Вось таму яны гэта як бы здымаюць іх адказнасць. Так што датычна выніку, то я ў прынцыпе не здзіўлены. Усё, як я чакаў, сістэма сваіх не здае, будзе адстойваць да апошняга, нават у такіх дробязях. Канешне, яны не хочуць ствараць прэцэдэнт. Бо калі сёння яны задаволяць мае патрабаванні, пазоваў пачнуць падаваць вельмі-вельмі шмат. І, канешне, яны не могуць гэта дапусціць. І заўсёды дзяржава права. Правая, заўсёды грамадзянін вінаваты. Такі вось у нас, такая вось у нас практыка. Ну да, хутчэй за ўсё буду гэтае рашэнне абскарджваць, нехай пішуць. Я лічу, што сваю праграму мінімум я выканаў. Я прымусіў іх апраўдвацца, прымусіў пабегаць, паказаць яшчэ раз сваю нікчымнасць, сваю хлуслівасць, сваю сапраўдную сутнасць. Яны сёння гэта паказалі перад усімі, перад журналістамі, у публічнай сферы, што нават суддзя, які таксама частка гэтай сістэмы, нават ён іх абрубаў у гэтым і ставіў час ад часу на месца. І няхай усе яшчэ раз пабачыць, хто ў нашай дзяржаве нібыта інтэлектуальная эліта, не лішняя будзе.